Добрый день, шановные сябры, добрый день, шановное господарство. 5 падзеяў от Вячеслава Сіўчыка и я, Вячеслав Сіўчык. Мы будем казаць про падзеі с 14 по 20 верасня. Я прапаную наступные 5 падзеяў. 17 верасня, 86-я гадавіна пачатку акупацыі Заходняй Беларусі Чырвонай арміі. 14 верасня, День памяти Ежи Гідройца. 18 верасня, Чорны чацвер Франции, массовые протесты, организованные профсоюзами супраць экономичной политики Макрона. 15 верасня, початок наступа войскаў Израиля на город Газу. 16 верасня, заканчэнне вайсковых маневраў Захад 2025 и перамовы в Варшаве министров замежных спраў Польши и Китая про разблокаванне польских памежных пераходаў з Беларусі. Эфект Миколы Статкевича. 4. 19 верасня, 5 гадоў, як незаконна арыштавалі Вітольда Ашурка. І апошнія падзеі 16 верасня, 25 гадоў, як выкралі і забілі украінскага журналіста Георгія Гангадзе. 16 верасня, День памяти Виктора Гончара и Анатолия Красовского. 16 верасня, 60-я гадавіна забойства Адама Трыпуса в Берасці. И 15 верасня, День памяти Язепа Дроздовича. 17 верасня 1939 года началась оккупация Чырвонай армии Заходней Беларуси. Это в выніку пакта Молотова-Риббентропа, калі был сговор паміж Сталиным и Гитлером, які распачаў Другую сусветную войну. Нагадаю, что Польша на момент этого похода Чырвонай армии яшчэ супраціўлялася нацысцкай Нямецчыны, вельмі чакала высадкі заходніх войскаў в Польше, падтрымку сваю. Але ж замест гэтага был удар в спину з Москвы, и польская держава была ликвидована, поспел урад выехать в Румынию и дзейнічаў в эмиграции. Гэтыя падзеі были непазбежным наступством злачынного Рыжского мира, калі территорию Беларуси в Риге на перамовах поделили паміж Межвоенной Рэчы Паспалітай и Советским Союзом. При этом белорусов не только не пытали, а лишь нават делегацию на чале з шавіковым камуністычную БССР просто не допустили до перамоў. Хотя, калі допустили до перамоў делегацию з Украины, Украинской Советской Социалистической Республики, это ніяк не изменило ту линию, якую паміж собой провели Варшава и Москва. Тое рыжскае пагадненне, гэта был крах палітыкі, якую спрабаваў праводзіць Пілсудскі. На тыдні, між іншым, был чарговая гадавіна его визит в Менск, калі он был оккупаваны польскімі войскамі, дзе он выступал двойчы афіцыйна і абодва разы беларускай мовай, што выклікала пратэсты і непаразуменне паміж палякаў. На жаль, Пілсудскі, які хотел все-таки адраджэння Великого княства Литовского, потерпел поражение. Он вымушаны был реализовывать доктрину своего соперника Дмовского. И гэта якраз был падмурак тых трагедий, якія распачаліся в верасні 1939 года. Але нічога не бывает незменным. И якраз на гэтым тыдні 14 верасня было уже 25 гадоў, як выдатнейшы мысляр, польскі дзеяч Ежи Гідройц ужо на небесах. Ён нарадзіўся у нас в Менску, будучай сталіцы Беларусі. Вядомы тым, што менавіта дзякуючы гэтаму мысляру, дзякуючы выданню культуры, якая была в Парыжы, была дакладна сфармулявана уже новая доктрина, якая развивала доктрину Пілсудскага, аб тым, што незалежнасць Польши яна грунтуецца на незалежнасці Літвы, Беларусі і Украіны. В гэтым велізарнейшы поспех для палякаў, велізарнейшая заслуга Ежи Гідройца, про которого белорусы таксама павінны памятаць.
Бо, бачите, нічого незмінного нема. І дата 17 вересня ще не однойче буде згадуватися і істориками Польщі, Білорусі, Литви, України і інших країн, так і простими людьми. Бо це прийшли, як казали люди, перші совєти. А чому перші совєти були горші за інші совєти? Тому що, як казали у нас в Заходній Білорусі, перші прийшли і пішли, а другі зосталися. Свой до свого по своє. Шановні сябри, запрошую вас 28 вересня о 14 годині до помника Коперника в Варшаві на щотидневую акцію «Білорусів Варшави». Будьмо разом, свой до свого по своє. 18 вересня так званий Чорний четвер у Франції. Масові протести, організовані профсоюзами супроть економічної політиці уладів. Во Франції протести масові відбуваються давно. Та політика, яку проводить президент Макрон і його уряди, цілком задовольняє великі групи громадян Франції. Гэты протесты відбувалися і в минулий четвер, коли сотні тисяч демонстрантів вийшли на вулиці різних городів Франції, коли були масові забастовки по заклику профсоюзів. Тут відбувається наступне. Європа напередодні економічного кризису. І Франція, вона традиційно має занадто великий дефіцит бюджету, бо все більше і більше віддається транснаціональним корпораціям і одночасно задобрюються різні сакральні групи населення. В тим ліку отримується, що і люди просто не мають можливість нормально заробляти гроші для того, щоб жити достойно. Це во Франції, в розвитій капіталістичній країні. Тільки парламент відправив в відставку уряд, який спробував скоротити дефіцит бюджету. Літерально 10 суток тільки при владі був новий прем'єр-міністр. Але ж напруженість во Франції заховується, що абсолютно не перешкоджає Макрону виступати ініціатором шмат яких знешньополітичних гучних заявок, в тим ліку по Україні. І так само він був один з тих політиків, які зараз розпочали черговий кризис біля Ізраїля і Палестини. Тому що 15 вересня был початок наступа войсков Израиля на город Газу. Это вельми могутная військова операція, якую практично ніхто не підтримав, тільки в осторожній формі адміністрація Дональда Трампа. Бо напередодні этого відбулося прийняття Нью-Йоркської декларації в підтримку Палестини. Супроть голосувало всього 10 країн, в тим ліку сам Ізраїль і Злучені Штати Америки. Але ж Злучені Штати Америки так само розколоті по цьому питанню. І ми тут можемо казати про політику особисто президента Злучених Штатів Америки Дональда Трампа. Всі остальні голосували практично супроть Ізраїля, тому що, не глядячи на те, що не большевики на Заходе палестинцев перетворили в некую сакральную группу, якой все можно, мета ихняя застається раніше, это знішення держави Ізраїль. Тому ситуація вельми складана. Єдине, що хотів би зауважити, що эту декларацію підтримали і разом об'єдналися і Зеленський з Лукашенко, з Путіним, і отримався такий хаурус ГБшных реваншистов и необольшевиков на Заходе, что мусить есть признаком нашего часа. Это не глядячи на жесткую, тотальную российско-украинскую войну, яка ведется уже больше 3,5 годов. К тому же был оголошений во второк обвинувачення незалежної комісії при ООН
з абвінавачаннем геноцида державы Ізраіль в адносінах да насельніцтва сектара Газа. Ізраіль гэта таксама не прымае. І гэта паказвае тое, што наперадзе чарговыя вельмі сур'ёзныя палітычныя канфлікты. І не дапаможа тое, што ў Варшаве маса зараз акцый в падтрымку палестинцаў. На Замковом пляцы мінулую нядзелю некалькі гадзін чыталі імёны і прозвішча забітых дзяцей Палестины в секторе Газа. Было шмат сцягоў Палестины. Гэта пры тым, што забітых дзяцей Украіны побач з усім вельмі шмат, і чытаць іхнія імёны і прозвішча на плошчах Польшы можна таксама гадзінамі. Але ж Палестина сёння ёсць падтрыманая не толькі Масквой, якая традыцыйна іх падтрымлівала яшчэ са савецкім часам, але ж падтрымана і не бальшавікамі. І як не дзіўна, адным з першым, хто распачаў вось гэты акт палітычнай драмы, з'яўляецца прэзідэнт Францыі, у которого шмат непрыемнасцей внутри краіны. Верасня з заканчэннем Захад-25, і в гэты же дзень адбыліся Варшаве перамовы паміж міністрамі замежных спраў Польшы Сікорскім і Китая Вань. І натуральна, там былі розныя пытанні, якія разглядаліся. Я думаю, асноўным гэта было спыненне руха палякамі на межы Польшы і Беларусі, практычна блакада Беларусі. І, як зразумела, бакі паміж сабой не змаглі дамовіцца. І зараз уже афіцыйна, пасля заканчэння вайсковых манёвраў Захад-2025, абвешчана, што пакуль Польша не будет разблокоўваць свои памежныя переходы. Лукашэнкаўская ўлада арыштавала амаль што 1500 грузавікоў польскіх, якія знаходзіліся на тэрыторыі Беларусі, таксама заблакаваны рашэннем свайго ўрада. Ну, і зараз вельмі такая складаная ситуация, потому что я не думаю, что праз Китай можна будзе зараз вырашыць гэтые пытанні, бо гібридная вайна супраць Польшы, якая вядзецца руками Лукашэнкі, гэта в першую чаргу Москва. А Москва вельмі зацікаўлена ў тым, каб была напружанасць на беларуска-польскай межы, і нават тое, каб яна была зачынена. Тому, на мой погляд, ситуация вельмі складаная, что я хотел бы сказать. Во-первых, про Захад-2005. Прыняла ўдзел вельмі вялікая колькасць вайскоўцаў, до 100 тысяч, але ж на тэрыторыі Беларусі было всего менш 10% от гэтай колькасці вайскоўцаў. Самі манёвры на тэрыторыі Беларусі впершыню былі не такие эффектные, як при ранейших заходах, але ж яны вельмі небяспечныя, потому что адпрацоўваліся в тым ліку і ядерные удары по применению ядерных тактычных бомбаў і вот этого знакомитого Орешника, яким пагражае Москва давно Заходу, і які мусіць, па словах Путіна, быць размешчаны в Беларусі, як і тактычная ядерная зброя, якая нейкім парадаксальным шляхам з боку Захада недзе згубілася. Хаця все больш і больш ёсць факт аб тым, што яна знаходзіцца ўжо даўным-даўно на тэрыторыі Беларусі, што вельмі агіднае. Нагадаю, што Беларусь постчарнобыльская краіна. І, канешне, тое, што ніхто на Захадзе палец о палец не ударил, каб не было в Беларусі тактычна-ядерной зброі, это вельмі кепскі паказчык і для Захада, і для Беларусі. Тут можна казаць шмат аб чым, але ж я хотел бы сказаць яшчэ аб адной рэчы, што нельга, каб беларускі народ был адсечаны ад Захада. Гэта менавіта робіцца блокаваннем польска-беларускай межы. Таму я все-таки размежаваў бы розныя пытанні, спрэчку глобальную з Китаем, в тым ліку, якую вядзе Злучаныя Штаты Амерыкі,
палітыку Брюсселя в адносінах Беларусі, якую я не падзяляю. Не ведаю, што хоча в данном выпадку урад Дональда Туска. Мне вельмі складана сказаць, але ж я лічу, што беларусы мусяць патрабаваць адкрыцця з гуманітарных мэтаў пераходаў для того, каб людзі маглі трапляць в Польшу. Нельга адсекаць беларусаў ад захада. Товары, грузы, грузовики, компании, транснациональные компании, шлях Китая до Европы – это одно. А то, что люди отсечены, то, что железный занавес – это другое. И этот тыдзень был так само тыднем интервью белорусских политвязней, якіх гвалтоўна депортовали в Литву. Я буду про это еще казать, але ж звертаю увагу на інтэрв'ю Галіны Дервіш, якая хацела адмовіцца ад беларускага грамадзянства падчас свайго незаконнага зняволення. Я нагадаю, што ёй ні за што далі 20 гадоў, таму што штучна абвінавацілі в тэрарызме, бо КГБ, як і яго папярэднікі, яны самі стварылі тэрарыстычную групу, так званую группу Миколы Автухович. То же самое их попередники робили в 30-е годы. Так ось атрымліваецца, что блокаванне межы урад Польши, ён блокует не только злачынны режим Александра Лукашенко, что требовало пробить, але ж ён не дазваляе беларускім грамадзянам, в тым ліку поляк, в тым ліку грамадзянам Польши, просто доехать до Польши. А наконт грузов с Китая, так яны все равно будут траплять в Европу, будут крыху дорожейшие. Уже есть информация о том, что пропрацовывается поширение пропуска контейнеров с Китая про Санкт-Петербург, что ничего доброго не дае белорусам. Бо беларусам трэба мець сваё. Я звяртаю увагу на тое, што ёсць гісторыі такі персонаж, як Нельсон Мандела. Все его ведаюць. Вось Миколу Статкевича перыядычна называют беларускім Нельсоном Манделы. И все ведают, что есть эффект Нельсона Манделы. Гэты эффект лжывай калектыўнай памяці, калі ўспаміны групы людзей супярэчаць рэальным фактам, а некаторыя дэталі мінулых падзей скажаюцца. Я думаю, што можна казаць і пра эфект Миколы Статкевича. Чым ён адрозніваецца ад эфекта Нельсона Манделы? Таму што скажэнне калектыўнай памяці в варыянце эфекта Нельсона Манделы ўзнікаюць па збегу абставінах. А у нас вельмі сур'ёзная праца спецслужбаў в межах гібриднай атаки России на Беларусь, на Польшу, на Литву, на Европу и дзейнасці небальшавіцкіх колаў на Захадзе. Менавіта таму беларусаў прымушаюць жыць в хлусні. И вот эта лживая коллективная память, якая навязана еще апошнім выбарчым фарсам Беларуси, вельмі сёння перешкаджае беларусам, бо свои интересы трэба адстойваць. Пакуль яшчэ ніхто не хоча подумать о тым, что означает именно это для беларускага народа блокаванне межы з боку Польши. Для беларусаў гэта вельмі кепска. И про гэта таксама трэба гаварыць, а не спадзявацца, што Китай вырашыць нейкія маскоўскія праблемы. 19 верасня вельмі сумны юбілей. Это 5 гадоў, як незаконна быў арыштаваны Вітольд Ашурак, якога заб'юць 21 траўня уже 2021 года в шкловской турме. Натурально, 5 гадоў тому назад никто не думал про то, який трагічний лёс напаткает героя Беларуси. Витольд Ашурак для меня натурально з'является героем Беларуси, героем белорусской нации, героем нашего змагання с лукашенковскими бандитами и московским империализмом. Тому
На гэтым тыдні вельмі для меня цяжка было чытаць і слухаць інтэрв'ю нашых палітвязняў, таму што шмат хто з гэтых людзей, якія былі гвалтоўна дэпартаваны в Літву 11 верасня, яны ўжэ знаходзіліся за кратамі в той час, калі быў пасаджаны Вітольд Ашурак. Тое, што казаў Мікола Дзідок, что Беларусь вернули в сталинские часы, мы казали еще в 2020 году. Это читалось еще по сценарию выборчего фарсу опошнего. Коли Москва ставила мету по глубокой интеграции лукашенковского режима в России, Беларуси в Россию, именно это можно только растлумачить заявление новых политиков, і тое, як московскія спецслужбы праз інфармацыйную прастору з дапамогай КГБ, як кажуць народзе з гаўна і палак, склепалі цяжкавекавікоў в палітыцы. Прычым над некаторымі нават адкрыта здзекаваліся. В московскай прэсе, напрыклад, пісалі пра аднаго, што ён такі як Навальны, такі як Шарій. Анатоль Шарій — гэта блогер вядомы ва ўкраіне, партія которого забаронена пасля 2022 года ва ўкраіне. Ён сам знаходіцца на захадзе, атрымаў першапачатковы прытулак в Літве. Так вось, гэты блогер-то недароблены какой-то, но он хотя бы катался по Беларуси, тому он лидер, бо для белорусов хопить и этого. Все это было могутно подхоплено. В выніку оказал проэфект Миколы Статкевича, оппозиция, якая абсолютно шчыра казала беларускаму народу, што ніякіх выбараў не будзе, будзе выбарчы фарс, дзе Лукашенко зноў намалюет 80%. Было адкінута, было заменена. В выніку магутнай гэтай гібриднай атакі з боку Москвы. Была крывавая неделя 9 жніўня 2020 года. Негледзячы на тое, што хлусня Лукашенко и Тихановской привела до того, что люди массово удзельнічалі в выбарчым фарсе, яны все роўна не скарыліся бандзе, рабілі адпор першыя некалькі дзён практычна ва ўсіх гарадах Беларусі. Але выкарысталі гэта тыя, хто казаў пра нейкія неіснуючыя в Беларусі выбары, хто служыў лукашэнкаўскаму рэжыму. Яны самі себя абвясцілі лідерамі, а Вітальд Ашурак, як яшчэ больш 10 000 беларусаў былі кінуты па палітычных матывах в турмы, і Вітальд Ашурак пачаў свой шлях на турэмную Галгофу менавіта роўна 5 гадоў таму назад. Пры гэтым мы нават не ведаем, колькі беларусаў уже забіта в лукашэнкаўскіх вязніцах. Тыя лічбы называюць эксперты 9 чалавек. Галоўны редактор сайта Хартия Наталья Радина кажа пра 14. Боюся, что это только вершина айсберга. Потому что манипуляция коллективной памяти белорусов агромадная. Именно этой манипуляции заявляется то, что категорично занижается просто колькость палітвязняў в Беларуси. Хотел бы, между іншым, нагадать всем своим коллегам, якія сегодня в оппозиции, что палітвязні, яны ўзнікаюць не таму, што людзі жадаюць быць палітвязні. Это тыя вязні, якія кінутыя в турмы па палітычных матывах. Палітвязняў робіць рэжым Лукашэнкі. На вялікі жаль сілаў, каб падлічыць іх зараз у дэмакратычнай супольнасці Беларусі няма. І, між іншым, вельмі доўга не вызнавалі в якасці палітвязня і самого Вітольда Ашурка. Большасць тэрмінаў, якую он правёў за кратамі, ён так і заставаўся невызнаным беларускім палітвязнем. Але ж забілі его уже калі ён быў афіцыйным палітвязнем. Здаецца, это дробязь. Абсолютно не. Все в нашей гісторыі трэба чётка памятаць і разумець. Бо Беларусь трымаецца і будзе трымацца яшчэ таму, что заўжды в кожным пакаленні былі такія героі, як Вітальд Ашурак, чый турэмны шлях распачаўся роўна 5 гадоў таму назад. Вітальд Ашурак вельмі светлы беларус, вельмі мужны беларус.
вельмі патрэбны быў Беларусі на волі, але его забілі. Вечная памяць. Свой да свайго па свае. Шановныя сябры, вельмі прашу падтрымаць YouTube канал Вячеслава Сіўчыка. Калі ласка, падтрымлівайце, калі ласка, распаўсюджвайце інфармацыю, што такі YouTube канал ёсць. Калі ласка, каментуйце, ставьте лайки, глядзіце. І хто можа, вельмі патрэбна, акажыце фінансавую дапамогу. Гэта можна зрабіць па першай спасылцы пад гэтым відео. Свой да свайго па свае. Пятая падзея. 16 верасня, 25 гадоў, як выкралі і забілі украінскага журналіста Георгія Гангадзе. 16 верасня, дзень памяці Віктора Ганчара і Анатолія Красовского. 16 верасня, 60-я гадавіна забойства Адама Трыпуса в Берасці. І 15 верасня, дзень памяці Язэпа Драздовіча. 16 верасня, уже ровно 25 гадоў тому назад, в 2000 годзе, ад сваёй палюбоўніцы Алены Прытулы выйшаў вядомы журналіст Украіны Георгій Гангадзе. Вось, і знік. Была вельмі гучная справа. Знайшлі парэшткі Гангадзе, цела без головы в лесе под Киевом. Гэтай падзеі, дзякуючы таму, што записываліся размовы прэзідэнта Украіны Кучмы в его службовым кабінеце, да гэтага часу невядома, хто гэта рабіў, альбо ФСБ, маскоўскія спецслужбы, альбо уже спецслужбы Украіны. Але ж гэта так званыя стужкі Мельніченкі, якія нарадзілі вельмі вялікі внутренні крызіс в Украіне і заблокавалі шлях Украіны да Захада. Гэта таксама і акцыя 9 березня уже 2001 года Украіна без Кучмы. 9 березня, это 9 сакавіка, дзе было вельмі моцныя выступы супраць прэзідэнта Украіны, па выніку якіх узніклі палітвязні. Гэта лідары і актывісты УНА УНСО. 18 чалавек былі асуджаны судом. Гэтыя палітвязні, якія не ведаюць, рэабілітаваны сёння, у всякім разе пасля паміранчавай рэвалюцыі. Унёсак у гэтую рэвалюцыю з боку палітвязняў вельмі вялікі. Так вось, нават у выніку перамогі Віктора Ющенка яны не былі тады рэабілітаваны. Практычна ўсіх гэтых палітвязняў я асабіста ведаў, на вялікі жаль, шмат з іх уже в небеснай Украіне. Нагадаю, што УНА УНСО была адзіная арганізацыя, якая накіравала вялікую групу сваіх актывістаў і прыхільнікаў беларускага народа, тому што раскідвались улёткі па заходняй Украіне, каб падтрымалі беларусаў, на чарнобыльскі шлях 96 года, і такім чынам сталі падзельнікамі тыя людзі, якія былі захоплены лукашэнкаўскай бандай, кіраўніцтва Беларускага народнага фронту адраджэння. Бо нагадаю, супраць кіраўніцтва БНР была збуджана крымінальная справа яшчэ па выніках Дня волі 96 года. Праз пэўны час, может быть, мы все-таки даведаемся, і што адбывалася за год до того, як скралі Гею Гангадзе в Киеве с лидером белорусской оппозиции Виктором Гончаром и Анатолием Красовским, якія зніклі каля лазні в Менску 16 вересня в страшный 1999 год, калі банда Лукашенко выбирала своих палітычных оппонентов, причем гэта было дастаткова масово. Я пакуль не веру нічому тому, что вы знаете в основном со сродкаў массовых информации об тым, что адбывалася з Гончаром и Красовским. Их натурально, что забили, бо это адбылося уже вельмі шмат гадоў тому назад. И вельмі хотелося, каб режим Лукашенко все-таки был знішчаны, и тыя люди, якія маюць дачыненне до забойства своих палітычных оппонентов Лукашенко, яны все-таки предстали перед судом.
Ну, бачите, колькі часу уже адбылося. Я был на тым месцы, бо мы удзельнічаў в акцыях пратэста супраць Лукашэнкі пасля знікнення Віктора Гончара на одну з гадавінаў. Конечно, то, что робит Лукашенко, это наогул вельмі агідна, он знішае всю беларускую нацию. А вот гэтыя конкретные криминальные злачынства, якія были здзейснены в далеким 1999 годзе, это еще показчик, як все в свете грэбліва ставятся до права. Бо Лукашенко и сёння ён з'яўляецца хоть и незаконным, але кіраўніком Беларусі, хотя, мусіць, яшчэ в табличках Хамурапи было написано «Отказан за забойство людей». За забойство людей Лукашенко не неси отказность. И пригадываючи светлую память Виктора Гончара и Анатолия Красовского, якія загинули, потому что есть банда Лукашенки, мы ніколі не повинны забываться про злочинцев. Светлая память Гончару и Красовскому. А так само еще один сумный юбилей, про який я хочу коротко сказать, это то, что неведомыми был забитый 60 годов тому назад ведомый дзеяч Белорусской Народной Республики, белорусский офицер и наставник Адам Трипус в Берасти. Ему было уже на той момент 70 годов. Улады написали, что он помер сам. До этого часу гэтае злачынства аніякім чынам нікім не даследавалася. Ёсць толькі магіла Адама Трипуса, ёсць ягонае пахаванне, куды можна пакласці кветкі в памяць аб гэтым беларускім дзеячы, які был забіты 60 гадоў таму назад в Беларусі. Ну і самае апошняе гэта дзень памяці Езэпа Драздовіча. Потому что в 1954 годзе, менавіта 15 верасня, гэты великий белорусский мастак пайшоў в небесную Беларусь. Я не мог пакінуць па-за увагай вот гэтых видео гэтую дату, потому что агромаднейшы внесок белорусских мастакоў в беларускі вызвольны рух. И натурально Езэп Драздовіч гэта один з тых, хто уже натхняў тых мастакоў, адраджэнцаў, которых я меў гонар ведаць асабіста, і которые сапраўды маюць абсолютно гістарычныя заслуги перед беларускім народам, перед беларускай нацыяй. Таксама для меня бесспрэчна заслуги Езэпа Драздовіча перед Беларусью. И тое, что ён себя реализовал в розных сферах, это таксама паказчык того, якія моцныя наши беларускія мастакі. И его вандроўкі по Беларуси пасля будут повторять все новые и новые поколения адраджэнцаў, мастакоў в Беларуси. Картины Драздовіча ёсць набыткам всей беларускай нации. Это ёсць значны внесок в беларускую культуру. И трэба просто дзякаваць Богу, что такие люди народились, жили, рабілі в Беларуси и дзеля беларусы. И для дзеля беларусаў. Светлая память Езэпу Драздовіча. Дзякуй за то, что ён ёсць в гісторыі Беларусі. Бо Беларусь жила, жыве и будзе жыць. Жыве Беларусь!